Куды дзецца ад дамашняга тырана, што рабіць, калі няма сіл трываць, а расказаць пра бяду сорамна. Пытанні, з якімі сутыкаюцца ахвяры бытавога насілля, звычайна аднолькавыя. Дакладна адно, калі яны ўзнікаюць, гэта чырвоны сігнал. Маўчаць нельга. Прымаць тэрміновыя меры трэба тут і зараз. Сінякі і цялесныя пашкоджанні для нашай гераіні 36-гадовай жанчыны. Звыклая рэч. Не адзін год дзеці кожны вечар са страхам чакалі, у якім настроі прыйдзе нецвярозы бацька, ці будзе зноў пераходзіць да рукапрыкладства. У трэці раз пасля жорсткага збівання маці знаходзіць адно выйсце – схавацца ад тырана ў крызісным пакоі. Ахвяра фізічнага гвалту упэўнена, тут яна ў бяспецы. Неделю назад он меня избил. У меня сейчас проблемы с позвоночником. А только вас бьет или, может, еще детей бьет? Было что со старшим сыном. Сын тоже давал побои. Показывал. Ну, как так ему повезло. Мужу, что с ним ничего не сделали. Я просто надеялась, что он поменяется. Ну, а в итоге нет. Абставіны прымусілі гераіню адправіць малодшых дзяцей да бабулі. Старэйшы 18-гадовы сын жыве ў крызісным пакоі з маці. З малых гадоў хлопец – галоўная падтрымка ў сям'і. Выход я вижу только один, чтобы просто он из нашей жизни исчез, и все, и дальше уже сами поднимемся. Ну, каким образом исчез? Чтобы они с мамой развели? Ну да, это само собой, но не только, чтобы развелись, но просто, чтобы его не было у нас в семье. Крызісны пакой у Брэсце існуе ўжо 11 гадоў. У сярэднім за год звяртаюцца па дапамогу каля 30 ахвяр насілля. З пачатку 2020-го ўжо 18. Что такое кризисная комната? Это обычная квартира. Обычная двухкомнатная квартира, в которой есть все условия для проживания, в том числе и на первое время, если при необходимости, имеются продукты. Поэтому, находясь в кризисной комнате, потерпевшие никакой трудности или дискомфорта не испытывают, я имею в виду в проживании. Но в остальном, чтобы оказать им всяческую помощь, с ними работает психолог. Па дапамогу трэба звяртацца пасля першага інцыдэнту, кажуць псіхолагі. Наіўна спадзявацца, што фізічныя здзекі спыняцца самі па сабе. Калі бяда прыйшла, зачыняць на яе вочы і кіравацца прынцыпам сцерпіцца злюбіцца. Ці б'е, значыць любіць, ні ў якім выпадку нельга. Адразу трэба звяртацца па тэлефоне гарачай лініі. Рэжым працы крызіснага пакою кругласутачны. Калі знаходзіцца побач з блізкімі, надзвычай небяспечна, а дом перастаў быць крэпасцю, не трэба замоўчваць праблему. Галоўнае зразумець – насілле ў сям'і, злачынства. А той, хто дазваляе сабе агрэсіўнае высвятленне адносін, у першую чаргу злачынца. Софія Бережная, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».